Вы вось-вось паглядзіце адно з самых трансфармацыйных інтэрв'ю, якія калі-небудзь адбыліся. Роберт Кіёсакі, аўтар кнігі «Багаты тата, бедны тата», дзеліцца урокамі, якія могуць назаўсёды змяніць ваш погляд на грошы. У гэтым вырашальным інтэрв'ю вы даведаецеся крытычную розніцу паміж багатымі і беднымі і даведаецеся дакладны крок за крокам працэс таго, як стаць фінансава свабодным усяго за 6 месяцаў. Кожная дэталь гэтага працэсу мае важнае значэнне, і кожны сакрэт раскрывае важную частку шляху. Але менавіта ў трох апошніх сакрэтах усё рэзка змяняецца, менавіта яны могуць зрабіць вашу дабрабыт выбухова высокім. Заставайцеся да канца і падрыхтуйцеся перапісаць сваю фінансавую гісторыю. Спачатку я хочу падзяліцца з вами адным сакрэтам, які стаў для мяне вырашальным. Я нядаўна адкрыў яго з групай мільярдэраў, якія таксама фарміруюць галоўныя крыніцы багацця. Я прымяню тое, што навучыўся, і гэта вельмі спрацавала для мяне. Адзін з сакрэтаў заключаецца ў тым, што каб быць багатым і заставацца ў багацці, мы павінны штодня мысліць пра гэта сцвярджэнне, пакуль яно не стане моцным жаданнем, якое прыцягвае больш дабрабыту і багацця. Такім чынам, нам застаецца толькі прытрымлівацца парад тых, хто ўжо дасягнуў багацця і застаецца багатым. Цяпер пракаментуйце: я хочу быць багатым сумленна. Проста пракаментуйце: я хочу быць багатым сумленна. Гэта паказвае, што вы сапраўды хачаце быць багатым і заставацца ў багацці. Калі я ўбачу ваш каментары, я пастаўлю вам лайк і сэрцайка. Цяпер, калі вы ўжо пракаментавалі, давайце працягнем. Вядома, гэты сакрэт – гэта толькі адзін з многіх сакрэтаў, якімі я пачну дзяліцца з вами зараз. Самая старая ідэя, якая існуе, гэта ісці традыцыйным шляхам. Хадзіць у школу, уладкавацца на працу, шмат працаваць, збіраць грошы, пагашаць свае даўгі і інвеставаць у акцыі на доўгатэрміновы перыяд. Падумайце, чаму назапашваць грошы, калі друкуюць трыльёны долараў? Розніца паміж самымі багатымі, якія складаюць толькі 1% насельніцтва, і астатнімі 99% велізарная. Але справа не толькі ў грашах, трэба зрабіць крок назад і ўбачыць усю карціну ў цэлым. Дык што вы робіце? У кожным з нас жыве бедны чалавек. Я да гэтага часу нясу гэтага беднага чалавека ў сабе. Таксама ёсць чалавек сярэдняга класа. І гэты чалавек шукае бяспекі, хаця мець той самы гарантаваны зарабак кожны месяц. І, вядома, таксама ёсць багаты чалавек. Усе гэтыя асобы суіснуюць у нас, але гэтаму нікога не вучаць. Нас вучаць хадзіць у школу, атрымліваць працу і гарантаваць сабе зарплату. Нас не вучаць, як дасягнуць багацця. Калі вы чыталі «Багаты тата, бедны тата», вы ведаеце, што мой багаты тата адмаўляўся плаціць мне. Ён сцвярджаў, што зарплата адна з самых шкодных рэчаў, якія хтосьці можа прыняць у жыцці. Ён тлумачыў, што як толькі вы прымаеце зарплату, вы становіцеся наймітам, і гэта фарміруе ваш склад розуму. Таму мой багаты тата ніколі не плаціў мені. Гэта вельмі злавала майго беднага тату, які быў дзяржаўным служачым. Трэба плаціць людзям, трэба плаціць людзям. Аднак багаты тата не казаў, што сама зарплата – гэта дрэнна, але што ён не хацеў быць вязным грашай. Як прадпрымальнік, вы разумееце, што калі бізнес майго багатага таты праваліцца, я проста пачну іншы бізнес. Мне не патрэбная зарплата, мне не трэба, каб нехта клапаціўся пра мяне. Калі маю ўрад не будзе задаволена мной, я проста пераеду ў іншую краіну, бо прадпрымальнікі заўсёды вітаюцца ўсюды. Быць прадпрымальнікам – гэта не толькі пра бізнес. На самай справе гэта пытанне мыслення, навыкаў і зусім іншых правілаў. Глядзіце, я не гуляю па тых жа правілах, што і буйныя кампаніі. Быць прадпрымальнікам пачынаецца з мыслення, за якім ідуць набор навыкаў і правілаў. І ў залежнасці ад таго, ці вы найміт або уладальнік малога бізнесу,
правілы змяняюцца, мысленне мяняецца, і навыкі адрозніваюцца. Калі б я мог даць адну параду чалавеку, які ніколі не быў прадпрымальнікам, але разглядае магчымасць зрабіць гэты вялікі крок і рызыкнуць на гэтым шляху, што б я сказаў? Я сказаў бы менавіта тое, што адбылося са мной. Я выразна памятаю свой апошні плацёж. Гэта быў адначасова адзін з найлепшых і горшых дзён у маім жыцці. Я быў у Пуэрта-Рыка, працаваў у кампаніі Xerox, калі мой начальнік уручыў мне мой апошні чек. Гэта не была звычайная зарплата, гэта была прэмія, нешта каля $30 000, вядома, падаткаабкладаемых. Калі я ўзяў чек, я адчуў сумесь хвалявання і няўпэўненасці. У той момант да мяне падышоў калега па імені Джон і сказаў: «Ты вернешся». Здзіўлены я спытаў: «Чаму?» І ён адказаў: «Таму што ты правалішся». Я паглядзеў на яго і падумаў: «Глядзі, не самыя добрыя словы». Джон сышоў з Xerox, праваліўся і вярнуўся. Тады я сказаў яму: «Ты праваліўся і вярнуўся, але я правалюся і больш ніколі не вярнуся». І гэта было маё стаўленне. Вы разумееце, што я кажу? Так. Калі вы скажаце: «Калі я правалюся, я вярнуся ў дом сваіх бацькоў», то гэта менавіта тое, што і адбудзецца. Ваш розум ужо падрыхтаваны да таго, каб адступіць пры першым жа знаку цяжкасцяў. Калі я праваліўся, гэта быў момант, калі я сапраўды стаў прадпрымальнікам, таму што ў мяне больш нічога не было. Я шмат гадоў жыў без грошай, і мяне не чакала фіксаваная зарплата. Але менавіта таму мой багаты тата заўсёды заахвачваў мяне. Ён казаў: «Калі ў цябе няма гарантаванай зарплаты, ты станавішся больш галодным, больш творчым, больш спрытным». Гэта сапраўды правярае ваш характар. Ці выбірацца вы няправільны шлях, станецца несумлённым? Ці паспрабуецца падмануць і падвесці людзей? Ці выкарыстаецца цяжкасці, каб стаць мацнейшым і больш сумленным чалавекам? Гэта сапраўдная перавага быць прадпрымальнікам. Вы сапраўды даведаецеся, хто вы ёсць. Калі ў вас не застаецца нічога, акрамя самога сябе, вы вымушаны сутыкнуцца са сваімі страхамі, знайсці рашэнні і расці. І менавіта ў гэтым працэсе вы развіваеце больш шырокі погляд на жыццё. Пакуль многія застаюцца ў пастцы мыслення, што будзе са мной, калі ўсё пойдзе не так. Прадпрымальнік глядзіць на ўсю карціну і разумее, што на кожную дрэнную рэч, якая здараецца, можа ўзнікнуць нешта добрае. Але гэта магчыма толькі тады, калі вы гатовыя да таго, што будзе далей. Калі вы верыце, што наступныя 20 гадоў будуць такімі ж, як і мінулыя 20, вы накіроўваецеся да правалу. Свет пастаянна змяняецца, і тыя, хто не адаптуецца, застаюцца ззаду. Падумайце, калі мы ходзім у краму і купляем пачак малака, першае, што мы робім, правяраем тэрмін прыдатнасці. Але што дзіўна, большасць людзей ніколі не клапоціцца аб тым, каб праверыць тэрмін прыдатнасці ўласнага розуму. Калі вы не будзеце абнаўляць сваё мысленне і свае навыкі, вы застанецеся ў мінулым у той час, як свет будзе рухацца наперад. Замест таго, каб пазбегаць даўгоў, я выкарыстоўваю іх стратэгічна ў сваю карысць. Нядаўна я перафінансаваў $300 мільёнаў даўгоў, знізіўшы сваю працэнтную стаўку з 5% да 2,5%. Гэта прынесла мне цэлае багацце. Цяпер кожны месяц прыхадзіць больш грошай, таму што кошт майго фінансавання значна знізіўся. Пакуль многія фінансавыя эксперты раяць людзям пазбаўляцца ад даўгоў, я кажу, навучыцеся выкарыстоўваць даўгі разумна. Вось што важна, калі я вярнуўся з В'етнама ў студзені 1993 года, першае, што сказаў мой багаты тата, было: «Ідзі вучыся, але каб навучыцца інвеставаць у нерухомасць». Сэнс быў не толькі ў тым, каб набываць уласнасць, але і ў тым, каб зразумець, як выкарыстоўваць даўгі і падаткі стратэгічна.
Даўгі і падаткі – гэта інструменты, якія робяць багатых яшчэ багацейшымі. У той час, як гэтыя ж даўгі і падаткі ляжаць цяжарам на плячах бедных і сярэдняга класа, робячы іх усё больш фінансава ўразлівымі. Падумайце пра добра аплачваемыя прафесіі, такія як лекары і юрысты. Шмат хто з гэтых спецыялістаў фінансава пацярпеў. І самае горшае, што яны нават не разумеюць прычыну. Пакуль яны працуюць упарта, плацяць падаткі і пазбягаюць даўгоў. Сапраўдныя багатыя выкарыстоўваюць даўгі сабе на карысць і плацяць менш падаткаў. Лекары пацярпелі, вядома. Іх паглынае сістэма, якая не вучыць выкарыстоўваць фінансавыя інструменты сабе на карысць. Магчыма, яны зарабляюць больш, але ўсё менш забіраюць дадому. Нядаўна мой лекар, вельмі ўзрушаны, прыйшоў да мяне і сказаў: «Здагадвайцеся, я нарэшце дасягнуў свайго першага $1 000 000». Ён быў у захапленні. Гэта адбылася каля 3 тыдняў таму. Тады я спытаў: «Цудоўна, але колькі ты заплаціў у падатках?» Ён адказаў: $750 000. Урэшце рэшт у яго засталася прыблізна $400 000. Вядома, гэта яшчэ добрая сума, але сутнасць у тым, што калі я зарабляю $1 000 000, у мяне застаецца цэлы мільён. І прычына простая: я не зарабляю грашы, працуючы непасрэдна за іх. Калі вы працуеце за грошы, вы падлягаеце падаткаабкладанню. Першы урок з кнігі «Багаты тата, бедны тата» заключаецца менавіта ў гэтым. Багатыя не працуюць за грашы, яны разумеюць, як працуе сістэма. Калі вы мяняеце свой час на зарплату, вы аўтаматычна падлягаеце высокім падаткам. Але калі вы прымушаеце свае грошы працаваць на вас, інвестуючы ў актывы, у бізнес або выкарыстоўваючы даўгі стратэгічна, вы пазбягаеце большай часткі гэтага падаткаабкладання. Вось так сапраўдныя багатыя працуюць. Яны гуляюць у зусім іншую гульню, чым ведаюць большасць людзей. Што мы робім інакш? Гэта ствараем бізнесы як прадпрымальнікі і набываем нерухомасць як інвестыцыі. Я не укладваю свае грошы ў фондавы рынок. І прычына простая. Як прадпрымальнік я маю значна больш кантролю над сваімі доходамі, над тым, колькі я зарабляю. І што важна, над тым, колькі я плачу ў падатках. І вось сакрэт. Будучы і прадпрымальнікам, і інвестарам у нерухомасць, я ўрэшце рэшт плачу 0 у падатках. Кожны раз, калі я зарабляю, напрыклад, $1 000 000 на маіх бізнесах, я адразу ж інвестую гэтую суму ў нерухомасць. І выдаецца, што адбываецца. Банк дае мне павелічанне ў 4 разы. Гэта значыць, я укладваю $1 000 000 у нерухомасць, і банк пазычае мне $4 мільёны. Вось такая магія інвестыцый у нерухомасць і прычына, чаму мне так падабаецца працаваць з банкамі. Цяпер праўда ў тым, што банкі шкодзяць многім людзям, ствараючы даўгі і высокія працэнты, якія душаць сярэдні клас. Гэта жудасная рэальнасць для многіх. Але для тых, хто ведае, як выкарыстоўваць сістэму сабе на карысць, як я, банкі становяцца вялікімі саюзнікамі. Яны дазваляюць мне павялічыць мае грошы такім чынам, які быў бы немагчымы, калі б я толькі адкладваў або інвеставаў на традыцыйным рынку. Вось чаму разуменне гэтых правілаў робіць усю розніцу ў фінансавай гульні. Магчыма, вы спытаеце: але вы не казалі, што, калі друкуюць больш грошай, гэта добра для вас і дрэнна для тых, хто працуе за грошы. Менавіта так. Калі ўрад друкуе больш грошай, тыя, хто збірае і залежыць ад заробку, найбольш пацярпелыя. Адукладчыкі бачаць, як кошт іх грошай падае, а тыя, хто працуе за фіксаваную зарплату, таксама губляюць купляльную здольнасць. А што тыя, хто ў даўгах? Гэтыя людзі становяцца яшчэ багацейшымі. Таму што, урэшце рэшт, даўгі і падаткі – гэта інструменты, якія робяць багатых яшчэ багацейшымі. У той час, як сярэдні клас і бедныя робяцца ўсё больш беднымі. Праблема ў тым, што, калі мы працягваем прытрымлівацца састарэлых ідэй, мы атрымліваем састарэлыя вынікі.
Большасць людзей па-ранейшаму трымаецца погляду на свет, які больш не працуе. Яны лічаць, што правільны шлях – хадзіць у школу, атрымліваць стабільную працу, шмат працаваць, збіраць грошы, пазбаўляцца ад даўгоў, купляць дом, бо лічаць яго актывам і інвеставаць на доўгатэрмінавай аснове ў фондавы рынок. Але ўсё гэта ўжо састарэла. Свет змяніўся кардынальна, асабліва з 1971 года, калі прэзідэнт Ніксан адмяніў залаты стандарт. З таго моманту грошы перасталі быць падмацаваны золатам і сталі заснаваны на даўгах. З таго часу правілы фінансавай гульні змяніліся цалкам. Тыя, хто не разумее гэтых змяненняў, застаюцца ў пастцы сістэмы, якая не ўзнагароджвае упартую працу, але ўзнагароджвае тых, хто умее выкарыстоўваць даўгі і падаткі сабе на карысць. А што, калі б мы адмянілі школы? Што б здарылася? Ці было бы лепш жыць без адукацыйнай сістэмы? Я не пра гэта кажу. Адукацыя была крытычна важнай, але сёння ў тым выглядзе, якім яна ёсць, яна стала састарэлай. Падумайце, у нас ёсць закон Мура, які сцвярджае, што колькасць даступнай інфармацыі падвойваецца кожныя 18 месяцаў. Гэта значыць, усё, чаму мы вучымся, станавіцца састарэлым за гэты перыяд. Гэта адносна новы, але вельмі значны феномен. Калі вы сканчаеце школу, тое, чаму вы навучыліся, ужо састарэла. І таму я, як старэйшы чалавек, бачу, як мае сябры хваліцца: «О, я вучыўся ў Гарвардзе». І я пытаю: «Добра, але колькі часу таму гэта было? 50 гадоў таму». Тое, што мела значэнне тады, цяпер не мае значэння. Сёння рэальнасць такая, што банкі бяруць грошы за тое, што вы захоўваеце грашы. Ім не патрэбныя вашы грошы, таму што яны ўжо надрукавалі іх занадта шмат. Вось чаму мы назіраем бурбалкі на фондавай біржы, бурбалкі ў сферы нерухомасці і гэтак далей. Людзі пазбаўляюцца грошай, і гэта зразумела. Як я заўсёды кажу, адукладчыкі – гэта тыя, хто прайграе, а грошы становяцца бескарыснымі. Тым не менш, шмат людзей па-ранейшаму прывязаныя да ідэі «я хачу добрую працу з высокай зарплатай». Гэта абсалютна састарэлая ідэя – выхадзіць з даўгоў. Гэта таксама састарэлая ідэя, што вам сапраўды трэба вывучыць. Гэта як увайсці ў даўгі правільным спосабам, як выкарыстоўваць даўгі для стварэння багацця. І адна рэч дакладная, ніхто не навучыць вас падаткам і як яны з'яўляюцца ключом да абароны вашых даходаў. Сучасная сістэма не была створана для таго, каб навучыць вас быць фінансава свабоднымі. І менавіта таму нам трэба парваць з гэтымі старымі ідэямі і пачаць думаць новым і стратэгічным спосабам. Прычына, па якой адзін адсотак знаходзіцца на вяршыні, у той час як іншыя 99% адстаюць, простая. Калі ўрад друкуе больш грошай, адбываюцца дзве непазбежныя рэчы – інфляцыя і падаткі. Гэтыя два фактары душаць людзей фінансава. І любы прадпрымальнік, які думае: «Я проста зараблю грошы, адкрыю бізнес і стану багатым», павінен прачнуцца да рэальнасці. Гэты погляд абмежаваны. Ведаеце, сапраўдныя прадпрымальнікі так не думаюць. Паглядзіце на лічбы. У Злучаных Штатах ёсць 28 мільёнаў малых прадпрымальнікаў. З гэтых 24 мільёны гэта індывідуальныя прадпрымальнікі без супрацоўнікаў. Іх называюць прадпрымальнікамі без каманды. Што гэта значыць? Гэта значыць, што многія не разумеюць, што значыць быць сапраўдным прадпрымальнікам. Большасць гэтых людзей не прадпрымальнікі ў поўным сэнсе слова, яны самазанятыя. І вось у чым праблема. Самазанятыя плацяць самыя высокія падаткі з усіх, і амаль ніхто не распавядае ім праўду. Зразумела, мы называем гэта предпринимательским духом, но то, о чем мы на самом деле говорим, значно глубже. Не існуе такой рэчы, як дрэнная эканоміка. На самай справе ёсць дзве эканомікі.
знешняя эканоміка, якая ўплывае на ўсіх нас, і ўнутраная эканоміка, якую вы кантралюеце. Сапраўдная сіла заключаецца ў тым, каб змяніць вашу ўнутраную эканоміку. Не мае значення, што адбываецца ў свеце звонку. Што важна, так гэта тое, як вы наладжваеце сваё мысленнае дзеянне, каб квітнець, незалежна ад сітуацыі. Для мяне не важна, ці добрая эканоміка, ці дрэнная. Я не турбуюся таму, што так ці інакш я буду працягваць багацець. Але для чалавека, які жыве з мысленнем беднага, з далікатнай асабістай эканомікай, усё, што ён можа ўбачыць, гэта дрэнная эканоміка. Яны не ведаюць, як квітнець у любой эканамічнай сітуацыі. Чалавек сярэдняга класа мае мысленне сярэдняга класа. Што яны шукаюць? Утульны дом, стабільны заробак, бяспечную працу і аўтамабіль у гаражы. Для іх страта працы – гэта поўная катастрофа, таму што стабільнасць – гэта аснова іх бяспекі. Цяпер для прадпрымальніка, які ўжо жыве без бяспекі фіксаванай працы. Страта працы – гэта не тое, што вельмі турбуе. Гэта не частка рэальнасці тых, хто стварае магчымасці замест таго, каб залежаць ад іх. Што я спрабую сказаць людзям, гэта тое, чаму мяне навучыў Бакі Фуллер. Заўсёды ёсць два бакі для ўсяго, прынамсі два. Таму, калі вы лічыце, што эканоміка дрэнная, гэта таму, што ваша асабістая эканоміка дрэнная. Калі вы лічыце, што фіксаваная праца – гэта адзіная форма бяспекі, усё, што вы ўбачыце, гэта эканоміка поўная няпэўнасці і без працы. Сапраўднае пытанне. Як вы рыхтуецеся ўнутрана, каб сустрэць любое сцэнарый? Калі вы змяняеце сваё бачанне, вы пачынаеце бачыць магчымасці нават у складаныя часы. Ваша асабістая эканоміка супраць знешняй эканомікі. Розніца паміж тым, што вы можаце кантраляваць, і тым, што знаходзіцца па-за вашым кантролем. Я магу кантраляваць сваю эканоміку, і гэта называецца унутраным фокусам супраць знешняга фокусу. Сапраўдны прадпрымальнік заўсёды мае наладжаны гэты унутраны фокус. Калі яны падаюць, замест таго, каб адчайвацца, яны думаюць. Цудаўна, гэта шанец падняцца яшчэ мацней. Звычайны чалавек, наадварот, калі сутыкаецца з падзенным, думае, мне спатрэбіцца прозак, або спрабуе мінімізаваць свае памылкі, кажучы, ах, нічога страшнага. Але памылкі важныя, бо яны паказваюць, што ёсць нешта, чаго вы не ведалі або не ўмелі. Вялікая розніца ў тым, што сапраўдны прадпрымальнік, падаючы ці не, заўсёды падымаецца. Яны маюць здольнасць падымацца, пераадольваць выклікі і дасягаць яшчэ больш высокіх узроўняў. Не мае значення, што здарыцца, яны выходзяць больш моцнымі, больш разумнымі, больш устойлівымі і, урэшце рэшт, больш шчаслівымі. Але для тых, хто мае далікатны склад розуму і знешні фокус, страх перад тым, што можа здарыцца, станавіцца перашкодай. І што адбываецца? Гэты страх урэшце станавіцца рэальнасцю. Напрыклад, людзі, якія жывуць у страху страціць сваю працу, часта сапраўды губляюць яе. Вы разумееце, што я кажу? Так, без сумневу. У канчатковым выніку ўсё ідзе знутры вас. Першы абавязак прадпрымальніка – кантраляваць тое, што адбываецца ўнутры, а не тое, што знешняе. Як толькі вы прымаеце фіксаваную зарплату, вы станавіцеся ў становішчы найміта, і гэта абмяжоўвае ваш кантроль. Каб быць сапраўды паспяхавым, вам трэба быць мацнейшым за гэта. Гэта пра кантроль унутры, пра ваш розум, вашы эмоцыі, вашы рашэнні і не быць закладнікам знешніх абставінаў. Калі вы глядзелі сюды, пракаментуйце, гэта сакрэт жыцця. Калі я ўбачу ваш каментар, я буду відаць, што вы глядзелі да канца, што даказвае, што вы настойлівы і цярплівы чалавек. Гэта набліжае вас да паспеху больш, чым тых, хто здаўся на паўдарозе. Цяпер я ўяўляю, што вы хочаце яшчэ больш пашырыць свае віды, так? На вашым экране зараз з'яўляецца відэа, у якім я пакажу вам, як выйсці з беднасці і дасягнуць